Спартыўныя поспехі Мікалая Лукашэнкі і хлусня яго бацькі пра рэферэндум. Мянушка Наталі Эйсмонт і яе злітыя размовы пасля гучнага забойства ў цэнтры Мінска. Ва ўсіх гэтых гісторыях фігуруе адзін і той жа чалавек – малады бізнесмен і сенатар Дмітрый Баскаў. У нашым відэа мы раскажам, як Баскаў дабіўся ўсяго дзякуючы выключнай лаяльнасці і вернасці Александру Лукашэнку і як паказальная дэманстрацыя гэтай вернасці аднойчы скончылася страшной бядой. А вы на 100% довольны своей жизнью? Я абсолютно точно доволен своей жизнью. У другой палове 90-х Александр Лукашенко захапіўся хакеем, бо праз хворыя калені яму стала цяжка гуляць у футбол. Трэнер зборнай Беларусі Михаил Захараў арганізоўваў для кіраўніка Беларусі трэніроўкі, дзеля якіх раніцай на каток у мінскім парку Горкага прыязджалі прафесійныя хакеісты, аматары, а таксама і сыны самога Лукашэнкі. Першыя часы ў гэтай кампаніі не хапала брамнікаў, таму да прэзідэнцкай каманды далучылі падлеткаў, што вучыліся у спартовай школе каманды юнацтва. Сярод іх быў і Дмітрый Баскаў, тады яшчэ нікому невядомы шараговы гулец, які пазней стане адным з галоўных пратэжэ Лукашэнкі, заробіць з яго дапамогай вялікія грошы і уляпаецца ў цэлы шэраг гучных скандалаў. Увогуле з хлопца мог атрымацца не хакеіст, а скрыпач, бо некаторы час ён нават спалучаў заняткі ў спартовай і музычных школах, пра што яго маці не ведала. Я занимался хоккеем уже где-то год, а мама думала, что я хожу на занятия по скрипке. То есть я пытался совмещать, где-то успевал, где-то нет. Вот. И однажды, когда пришел мой первый тренер Валерий Владимирович Евдокимов и говорит моей маме: здравствуйте, там надо собрать деньги, в пионерский лагерь едем. Мама смотрит: какой пионерский лагерь? Ну, в смысле, мы командой хоккейной едем в пионерский лагерь. Какой хоккейной команды мой сын скрипач? Жанчына прымусіла сына аддаць трэнеру канькі і забараніла хадзіць на трэніроўкі. Аднак ужо праз некаторы час ёй давялося капітуляваць, бо настаўніца па музыцы сказала ёй, што музыканта з Дзімы не атрымаецца, ён апантаны зусім іншым. І вось пасля гэтага хлопцу дазволілі вярнуцца да спорту. Дарэчы, вырас будучы хакеіст у сям'і, якую ён сам у інтэрв'ю называў звычайнай савецкай. Яго маці ўсё жыццё адпрацавала ў грамадскім харчаванні, прайшоўшы шлях ад звычайнага кухара да інспектара ўпраўлення ў Мінгарвыканкаме. Бацька ж быў верталётчыкам і часта надоўга знікаў у камандзіроўках. У выніку Баскаў старэйшы сышоў у іншую сям'ю, і развод стаў для падлетка моцным патрасеннем. Какой самый ужасный момент в вашей жизни случился именно в детстве? Самый ужасный момент в жизни в детстве. Мне приходилось провожать на железнодорожный вокзал своего отца, когда он в мой школьный период уезжал от нас в другую семью, и после этого я его не видел почти 30 лет. Пасля выпуску са спартовай школы пачалася прафесійная кар'ера брамніка. У 1996-м 18-гадовы Баскаў з юнацкай зборнай Беларусі паехаў у турнэ па паўночнай Амерыцы, дзе ён прыглянуўся мясцовым скаутам. Ужо восенню яго і яшчэ некалькіх партнёраў па камандзе запрасілі гуляць за акіян, і брамнік трапіў у канадскі клуб юніёрскай хакейнай лігі Cape Breton Islanders. Пасля Баскаў расказваў, што ў Канадзе яго моцна ўразіў асартымент прадуктовай крамы. Аднак за акіянам Дмітрыю Баскаву не ўдалося затрымацца надоўга. Ужо праз год ён вярнуўся ў юнацтва, але ў родным клубе брамніку знайшлося месца толькі на лаве запасных. Таму пачаліся гастролі па рэгіёнах. Хакеіст гуляў у Гродні і Віцебску, а найбольш сезонаў правёў у Брэсце. Падчас яго выступленняў за мясцовы клуб «Аўтсайдер» брэсцкі лікёра-гарэлачны завод выпускаў гарэлку «Галкіпер». Твар чалавека на этыкетцы разабраць складана, але ж на форме ў яго быў нумар як у Баскава. У пачатку нулявых беларускі хакей яшчэ не меў вялікай падтрымкі з боку ўладаў. У слабых клубах гульцы атрымлівалі малыя заробкі. Баскаў расказваў, што прасіў у старэйшых партнёраў машыны, нібыта проста пакатацца, а насамрэч таксаваў па начах. Аднойчы прыяцель з Расіі прапанаваў яму $3000 за дамоўны матч. Для гэтага трэба было проста прайграць у чарговы раз. Я проснулся утром. Эту историю, кстати, знают некоторые хоккеисты. Проснулся утром, чистил зубы, посмотрел на себя в зеркало и понял, что если я это сделаю, то больше на протяжении жизни я не смогу спокойно смотреть в зеркало. Поэтому я позвонил ему, сказал: не, без меня, я такой ерундой заниматься не буду.
Грошы ж Баскаву былі яўна не лішнія. У 2002 годзе ў яго нарадзіўся сын ад першага няўдалага шлюбу, а ў сярэдзіне нулявых памерла адзінокая старэйшая сястра, у якой засталіся двое дзяцей. Над малодшым сынам жанчыны хакеіст аформіў апеку і забраў з сабой. Ну, он был как ежик такой маленький, да, то есть он сирота, оказавшийся один, дядя со своими какими-то устоями и правилами, не курить, там, поздно не приходить, делать домашнее задание. Он постоянно убегал из дома, на самом деле постоянно убегал из дома. Меня знали в милиции уже как своего, я приходил, только меняли числа, шапку в заявлении. То есть Уголовный розыск понимал, что опять убежал ребенок, опекунский ребенок из дома, я там бегал, его искал. То есть это был, непростой опыт. Это был очень простой опыт. У канцы нулявых і так не самую паспяховую кар'еру давялося скончыць праз траўмы. Аднак тады насталі зусім іншыя часы для беларускага хакея, які зрабіўся асабістай цацкай Аляксандра Лукашэнкі, а па ўсёй краіне набудавалі лядовых палацаў. Баскаў стаў трэнерам маладзёжнай каманды мінскія зубры, а таксама пачаў даваць прыватныя урокі. Але ж галоўнай інвестыцыяй у шчаслівую будучыню стала запрашэнне стаць асабістым трэнерам Миколая Лукашэнкі, якога бацька з маленства поставил на коньки. Николая начинал тренировать, на самом деле, его отец, когда он был совсем маленьким. Это такие больше были детские игры на льду, да. А уже лет с 6, наверное, я начал тренировать Николая. Это были индивидуальные тренировки, 2, иногда 3 раза в неделю. Но на самом деле тренировать было несложно. Почему? Потому что и Николай, и наш президент, они очень требовательны к себе и задают очень высокую планку сами для себя, поэтому мне оставалось только придумывать какие-то интересные упражнения для того, чтобы это было интересно и весело. Кар'ера Дмітрыя Баскава узляцела. Ужо ў 2013 годзе ён узначаліў хакейную школу «Дынамо» і хваліўся, што ведае па імёнах кожнага з 400 выхаванцаў. Паралельна Баскаў гуляў за лукашэнкаўскую каманду і трэніраваў аматарскі клуб «Бастыён». У яго складзе былі Віктор Лукашенко, вядомыя ў мінулым хакеісты, а таксама Данііл, сын трэнера ад першага шлюбу. У сярэдзіне 10-х пачаліся і першыя крокі Дмітрыя Баскава ў бізнесе. Грошы, якія збіраліся на кватэру, ён уклаў у кампанію прыяцеляў па універсітэце, якая скупляла ўчасткі пад Мінскам для будаўніцтва камерцыйных аб'ектаў. Доўгі час гэта не прыносіла ніякага прыбытку, і асабісты трэнер Лукашэнкі-малодшага з жонкай і малой дачкой на руках жыў у здымнай кватэры. Аднак у адзін момант яму моцна дапамог сябар дзяцінства, хакеіст зборнай Беларусі Андрей Михалёў. Мой друг Андрей Михалёв пришел ко мне и сказал: слушай, тебе уже столько лет, да, сколько можно тебе по общежитиям, по этим всем, да, давай что-то думать. Я говорю, есть варианты, там то-то, так и так. И как сейчас помню, он принес в пакете от Макдональдса $50 000, сказал: на тебе деньги, купи себе квартиру, отдашь как будет. Хутка справы пайшлі куды лепш, і ў Баскава папёрла не толькі ў прафесійным плане, але і ў дзелавым. Дзіўным чынам ён атрымліваў долі ў розных бізнесах, ад забудоўшчыкаў і да дыстрыб'ютараў тэхнікі. Таксама ён трапіў у раду дырэктараў БСБ банка. Кажуць, што менавіта так хакейнаму трэнеру дзячылі за вырашэнне пытанняў на самым версе, бо ён меў непасрэдны доступ да Аляксандра Лукашэнкі. У 2017 годзе Дмітрыя Баскава павысілі да намесніка кіраўніка Федэрацыі хакея Беларусі і зрабілі адказным за дзіцячы кірунак. Але ўжо праз год ён стаў генеральным дырэктарам хакейнага клуба «Дынамо Мінск». Па сутнасці, ён за кароткі час прайшоў шлях ад брамніка-няўдачніка да другога чалавека ў беларускім хакеі пасля кіраўніка Федэрацыі. Калі, вядома, не лічыць Лукашэнку, якога, дарэчы, у сваіх інтэрв'ю Баскаў не забываў нахваліваць. Один идеал, да, на которого нужно равняться. Это наш президент. До 2020 года функцыянера яшчэ можна было ўспрымаць у адрыве ад яго палітычных перакананняў, бо праца маладога энергічнага Баскава сапраўды ішла на карысць беларускаму хакею. Але ж з пачаткам прэзідэнцкай кампаніі Баскаў пачаў станавіцца таксічным персанажам. У маі менеджер з афіцыйным заробкам у $1000 раптам стаў саўладальнікам скандальнага акумулятарнага завода пад Брэстам. Супраць яго будаўніцтва выступалі эколагі і жыхары абласной
абласнога цэнтра, а ў 2019 годзе пытанні да ўласніка завода Віктара Лемяшэўскага з'явіліся і ў сілавікоў. Праз некаторы час пасля затрымання яму ўдалося выйсці на волю, але ж бізнесоўца быў вымушаны перадаць прадпрыемства новым уласнікам, якімі сталі Дмітрый Баскаў са сваім бізнес-партнёрам. А Лукашенко прапаноўваў вырашыць жыхарам Брэста пытанне заводам на реферэндуме. Я буду нейтральную занимать позицию, я организую референдум, а вы только без гвалта, без шума, определим место, будете звать людей, дебатировать, ну как на выборах. Я не хочу, чтобы в моей родной Беларуси не только оппозиционный Бекалюк, там, ну как его называют, я не знаю. Я только в экологическом протесте, Александр Юрьевич. Это протест Самый большой сторонник экологический у вас – это президент Беларуси. Потому что для меня это святое. У выніку ніякага рэферэндуму так і не адбылося, а праз некаторы час доля Баскава ў скандальным прадпрыемстве вырасла з 15 до 40%. У чэрвені 2020-го кіраўнік хакейнага «Дынама» апублікаваў адкрыты ліст у газеце «Прэсбол». У ім ён накінуўся на спартоўцаў, якія выступілі супраць Лукашэнкі. Цытата. «Многія з тых, хто сёння набраўся нахабства паліваць брудам дзяржаву, былі падтрыманыя ёй жа ў не самыя паспяховыя перыяды кар'еры. Дзяржава ў іх верыла і падстаўляла плячо, а сёння, калі самы час адказваць узаемнасцю, нехта дазваляе сабе нізкія каментарыі. Гэта нішто іншае, як подласць». Канец цытаты. У жніўні Дмітрый Баскаў стаў даказваць лаяльнасць не толькі словамі, але і справай. Спачатку яго заўважылі на праўладным мітынгу з дзяржаўным сцягам, які быў надзеты на клюшку, а пасля ў інтэрнэце з'явілася відэа, як Баскаў пад песню «Саня останется с нами» п'е гарэлку з назвай «Прэзідэнт». Останется с нами, все будет окей. Саня останется с нами, останется с нами. Хорошо. Адрасат роліка адрэагаваў вельмі хутка і прызначыў Дмітрая Баскава кіраўніком Федэрацыі хакея Беларусі. Адным з першых яго рашэнняў стала абавязковае размяшчэнне дзяржаўнага сцяга на форме клубаў, а таксама ён зрабіў свайго даўняга сябра Міхалёва, які некалі даў яму грошай, трэнерам юнацкай зборнай. Але гэта быў толькі пачатак. Баскаў пачаў ездзіць з кампаніяй па пратэсных раёнах Мінска, каб пад наглядам сілавікоў заразаць бел-чырвона-белыя стужкі. Так, 11 лістапада гэта скончылася трагедыяй. На плошчы перамен да няпрошаных гасцей выйшаў 31гадовы жыхар суседняга дома Роман Бандарэнка. Хлопца моцна пабілі і затрымалі, а на наступны дзень ён памёр, што стала шокам для ўсёй краіны. Неўзабаве з'явілася інфармацыя, што да смерці Романа Бандарэнкі могуць быць датычныя людзі з найбліжэйшага кола Александра Лукашэнкі, а пасля сталі публікавацца злівы тэлефонных размоў, якія гэтыя чуткі і пацвердзілі. Спачатку з'явіўся запіс, на якім абставіны таго трагічнага дня кіраўнік Федэрацыі хакея абмяркоўваў з баксёрам Дмітрыем Шакутам. А что там, какой у него там диагноз или что известно? ЧМТ вроде. А? ЧМТ. ЧМТ, так что ему там трепанацию делали или что? Я не в курсе, так что операцию делают, да? Ну, я не знаю, ну, типа, сказали, что тяжелый. Ну, так а что они могли с ним сделать, что он такой тяжелый? Ну, не знаю. На іншым зліве Баскаў міла абмяркоўваў паляванне на стужкі з Натальяй Эйсмант. Для прэс-сакратаркі Лукашэнкі паездкі пад прыкрыццём спецназа ўспрымаліся вясёлым хобі. Яна прапаноўвала суразмоўцу захапіць некалькі бутэлек віна Масандра, і гэтая назва хутка стала мянушкай чыноўніцы. Масандру брать? Кого? Масандру. Ну, смотри, я же за рулем. А, точно. Ну. Слушай, тут вопрос еще в чем. Я вообще сейчас не поняла. Я сейчас разговаривала с Караевым, и он сказал, что есть задача и не просто даже, ну как бы, ставить на место. Ага. А он по поводу нас только что разговаривал с, ну, понятно. Ага. Да? Ну да, да. И типа забирать.
Так я вот думаю, мы их куда будем паковать? Мы что, потом вместе поедем? Тое, што і Баскаў, і Эйсмонт былі ў той страшны вечар на плошчы Перамен, хутка пацвердзілася незалежным расследаваннем арганізацыі «Байпол». Былыя сілавікі апублікавалі білінг мабільных тэлефонаў. Згодна з данымі, таксама на плошчы Перамен былі той самы баксёр Шакута, хакеіст Павел Волчак і яго жонка Жанета і тэлевядучая Ганна Эйсмонт, сястра мужа Наталі Эйсмонт Івана. А прыглядалі за гэтай брыгадай начных змагароў са стужкамі ажно 7 сілавікоў, 5 спецназаўцаў і 2 байцы АМАПу. Лукашенко адрэагаваў на гэта абяцанням усё расказаць пазней. Потерпите немножко. На следующей неделе все расскажем. Будет очень интересно. Афіцыйнае расследаванне гібелі Рамана Бандарэнкі спынілі, але Баскаў трапіў пад міжнародныя санкцыі. Таксама яго адхілілі ад усіх мерапрыемстваў па лініі міжнароднага алімпійскага камітэта, а сваё разбіральніцтва пачала Сусветная федэрацыя хакея. У студзені 2021 года ў Мінск прыляцеў яе кіраўнік Рэне Фазель. Швейцарац паспрабаваў давесці асабіста Лукашэнку, што калі той хоча захаваць права на правядзенне чэмпіянату свету, то варта неадкладна вырашыць палітычны крызіс. Але ж у кіраўніка Беларусі на візіт замежнага госця былі і свае планы. Яго прэс-служба апублікавала кадры сяброўскіх абдымак Лукашэнкі і Фазеля, а таксама ў інтэрнэце з'явілася фота швейцарца з Дмітрыем Баскавым, зробленае ў віп-ложы Мінск-арэны. Пасля гэтага шансаў у Мінска на турнір не засталося. Фазель атрымаў ультыматум ад галоўных спонсараў федэрацыі і быў вымушаны забраць у Лукашэнкі чэмпіянат свету. А ў верасні Дмітрый Баскаў быў дыскваліфікаваны на 5 гадоў. Яго прызналі вінаватым у палітычнай дыскрымінацыі спартоўцаў, а таксама датычным да гібелі Рамана Бандарэнкі. У Федэрацыі хакея Беларусі спачатку заявілі, што яе кіраўнік працягне працаваць як і раней, але ўжо праз 2 дні Баскаў быў вымушаны сысці ў адстаўку. Міжнародны бан стаў чарговым імпульсам для яго кар'еры. Лукашенко па сваёй квоце ўзяў экс-хакеіста ў Савет Рэспублікі. Так пачалася і палітычная кар'ера Дмітрыя Баскава. Дарэчы, швейцарскі гадзіннік, з якім ён прыйшоў на сваё прызначэнне сенатарам, каштаваў больш за 10 000 доляраў. Человек он способный, это я знаю. Я его направляю не только туда, потому что это патриот нашей страны, преданный стране человек. И таких мы не обижаем и не бросаем. Это всем понятно. Но я его хочу видеть там еще как человека способного. Он умный, грамотный. В жизни он тяпнул горе, без отца вырос. Мама у него в церкви работает. Знаю, что это человек искренний. А то, что там про него пишут, бьют по тем, кто рядом. Качанова, Эйсмонт, Басков, там, Латышов, які пошло-поехало. Перасеўшы ў крэсла ў парламенце, Баскаў застаўся нефармальным кіраўніком беларускага хакея. Ён удзельнічае ў афіцыйных мерапрыемствах і наведавае гульні, а клубы ў сацыяльных сетках віншуюць яго з днём народзінаў. Акрамя таго, усе трэнеры чэмпіянату краіны пераапрануліся ў аднолькавыя бомберы, якія упадабаў і Александр Лукашенко разам з сынамі. Як высветлілася пасля, іх вытворчасцю займаўся асабіста Дмітрый Баскаў. Бомберы пад брэндам «Лепшы», якія каштуюць больш за 170 доляраў, сталі адным з найулюбёнейшых элементаў вобразу Лукашэнкі ў апошнія 2 гады. Яны ў яго ёсць у розных колерах і стылях, у клетачку, і льняныя, і нават з кароткім рукавом. У апошнія гады прозвішча Баскава часта ўсплывала ў кантэксце арыштаў уплывовых бізнесоўцаў і банкіраў. Пасля выплаты вялікай кампенсацыі за сваё вызваленне іх кампаніі дзіўным чынам станавіліся спонсорамі хакейнага «Дынама». Так было з уласнікам гіпермаркетаў «Грын» Геннадзем Кірэйкавым і кіраўніком «Прыёрбанка» Сергеем Касцючэнкам. Прычым па неправеранай інфармацыі банкір трапіў за краты пасля таго, як спачатку адмовіў Баскаву даць грошай на хакей. Акрамя таго, сенатар браў удзел адразу ў некалькіх мутных гісторыях. Напрыклад, яго называлі новым уласнікам найвялікшай сонечнай станцыі ў Чэракаўскім раёне, якую адабралі ў брытанскага інвестара. А цяпер пад патранажам Баскава раскручваецца дзіўны стартап з назвай «Блокчейн Спортс», піярыць які ў Мінск прывозілі некалі папулярнага акцёра Ціля Швайгера.
Кіраўніком жа гэтай кампаніі з'яўляецца Дмітрый Саксонаў, які мае ў біяграфіі тэрмін замахлярства. Цяпер ён разам з сенатарам праводзіць прэс-канферэнцыі і расказвае пра перспектывы развіцця штучнага інтэлекту ў спорце. Не менш шэрыя схемы сенатар лабіруе і за мяжой. Баскаў ездзіў з візітам у непрызнаную Абхазію, а таксама сустракаў у Віцебску самалёт з першымі ледзі Зімбабве і Нігерыі разам з Александрам Зінгманам. Гэтага чалавека лічаць адказным за інтарэсы Лукашэнкі ў Афрыцы. Цяпер жа з'явіліся чуткі, што Баскаў хоча адабраць у Паўла Тапузідзіса і Алексея Алексіна іх тытунёвыя бізнесы. Па непацверджанай пакуль інфармацыі, гэтыя некалі ўплывовыя бізнесоўцы не атрымалі квот на продаж цыгарэт у гэтым годзе, і іх фабрыкі проста стаяць без працы. Гэтым якраз і збіраецца скарыстацца сенатар удачы, каб за добры кошт набыць сабе новы актыў і зарабляць на ім. У адным з інтэрв'ю Дмітрый Баскаў расказваў, што некалькі гадоў таму з ім звязаўся яго родны бацька, якога той не бачыў больш за 30 гадоў. Несколько лет назад он позвонил мне, попросил помочь ему здесь в Минске с операцией на глаза. И так получилось, что мы встретились. Кстати, он не узнал меня на ЖД вокзале. Вот. Но он приехал, и мне удалось помочь ему. И при этом я попросил его, зная, что моя мама живет одна, и она уже старенькая, ей сегодня 84 года, я попросил его остаться, чтобы присмотреть, по сути, друг за другом. И вот, вы знаете, в таком вот возрасте уже мои родители снова объединились и прожили несколько лет вместе. Баскаў прызнаўся, што свайму бацьку, які кінуў сям'ю ў дзяцінстве, ён змог дараваць. Зусім іншая гісторыя тыя, хто апынуўся па іншы бок палітычных барыкадаў. А что касается 2020 года, ну тут немножко другое. Те люди, которые однажды предали страну, да, предали своего президента, предали своих родных и близких, от них можно ожидать в будущем чего угодно. Как говорится, если ты однажды предал, то ты предашь еще раз. Сенатар разам са сваёй сям'ёй жыве ў шыкоўным асабняку на Мінскім моры плошчай у 500 квадратных метраў. За яго Дмітрый Баскаў заплаціў каля 400 000 даляраў, прычым першапачаткова дом прадаваўся ў 3 разы даражэй. Пасля забойства Рамана Бандарэнкі хтосьці пакінуў на будынку фразу «Не даруем». Гісторыю з забітым пратэстоўцам Баскаў публічна згадаваў толькі аднойчы, прадказальна выставіўшы сябе невінаватым. Ніякіх спачуванняў ён, вядома, не прынёс. Я выступал как нормальный гражданин своей страны. Я ездил на автопробеге. Закон не нарушали. Да, закон не нарушал, да, и нет ни одного ни юридического, ни какого-то другого подтверждения того, что я делал что-то противозаконно или неправильно. Вядома, пакуль Лукашенко застаецца ва ўладзе, Дмітрыю Баскаву не пагражае абсалютна нічога. І сам сенатар удачы гэта выдатна разумее. Ён агітуе за дзейную ўладу, стоючы апладзіруе свайму куміру і кружыцца ў вальсе ў пары з Натальяй Эйсмант. Набліжанасць да цела зрабіла яго ледзь не самым уплывовым на сёння бізнесоўцам краіны. І гэты ўплыў энергічны экс-хакеіст толькі працягвае пашыраць.